Наверное, все происходит совсем не случайно. Вот, ну, я всю жизнь, мне нравилось рисовать. А вообще я как бы конструктор одежды. Вот. И я, в общем-то, шла сюда как конструктор одежды. А тут возникла необходимость делать проекты к вышивкам. Это меня так захватило. Это захватило меня так, что я просто даже не представляла, что в жизни может быть такое счастье. Ну, такі творчы працэс, не толькі проста ты прыходзіш у краму і набываеш тое, што ёсць, але ты можаш удзельнічаць у працэсе стварэння гэтай рэчы, распрацоўцы нейкага праекту. По сравнению с тем, что я раньше делала, я занималась спортивной одеждой, рабочей одеждой, то это совершенно другой уровень. Я обожаю свою работу и каждый раз, каждый день, когда иду на работу, я благодарю Боженьку, что я тут. Мы першыя на Беларусі, хто гэтым займаецца, і просто мы гэта любім, і я не ведаю, як можна не любіць тое, што просто нараджалася у нашых руках, у нашых галовах, калі гэта ўсё просто разам з намі. Мы развіваемся таксама разам з гэтым са ўсім. І вельмі добра, што ў Беларусі з'явілася такая майстэрня, такое прадпрыемства, якое займаецца вытворчасцю менавіта ў нас тут, і якія маюць магчымасць таксама крыху дадаць пэўны мясцовы каларыт у літургічнае адзенне. І вельмі добра з той нагоды таксама, што гэта стварэнне працоўных месцаў, што людзі могуць працаваць, развівацца творча, што не трэба ўжо сёння святару дзесьці ламаць галаву, дзе знайсці, ехаць за мяжу ў Польшу ці в іншую краіну і прывозіць адтуль літургічную вопратку, арнаты, альбы, абрусы на алтары. Гэта можна ўсё замовіць вось тут у нас у Беларусі, і якасць даволі добрая. Я гэта ведаю, таму што размаўляў са святарамі, якія пазітыўна адгукаюцца. Так што можна толькі вітаць такія ініцыятывы стварэння такога кшталту майстэрні ў нашай краіне. Нашему касцёлу беларускаму патрэбна наша беларуская ідэнтычнасць. Вышиванки нравятся, и сейчас они, востребованные вышиванки. Но мы стараемся, в общем-то, именно делать такие вышиванки разным красным цветом, синим цветом. Но с вышиванкой надо очень аккуратно, потому что там символы означают много, разные могут быть символы. То есть надо применить нужные, те, которые подходят святару. Со старожитной книги. Назва Альба походить от властного белого колеру, латинское альбус, означает белый. Выкарыстанне нацыянальнай сімволікі любой, арнаменту, нейкіх фальклорных момантаў у літургічным адзенні ці аздабленні касцёла гэта справа вельмі далікатная, і тут трэба быць вельмі асцярожным. Чаму? Таму што вядома, што арнамент беларускі ён сягае сваімі каранямі да паганскіх часоў. І не можа быць у каталіцкай святыні нейкіх выяваў паганскіх. Тут трэба быць вельмі асцярожным. Разам з тым мы цудоўна ведаем, што арнамент ён можа быць трошки абноўлены в нейкім сэнсе, можа выкарыстоўваць нават хрысціянскія сімвалы. Напрыклад, сімвал Васілька, который нагадвае таксама сабой Бэтлеемскую зорку, а выглядае як арнамент беларускі. Калі мы пачыналі ўсё гэта рабіць, то мала хто з нас ведаў, што і як павінна быць, і як нават гэта называлася. І вот уже у нас Рождество. Конечно, наш коллектив такой дружный, сплоченный, маленький. Ну, вот можете с любым поговорить, и, конечно, они скажут, что все очень рады, что так судьба сложилась, что мы попали на это производство. Ну, конечно, хорошо. Конечно, приятно работать, когда коллектив такой слаженный, один за всех и все за одного. Я каждое утро, я же говорю, иду на работу и думаю, какое счастье, что я тут. Сюда приходит моя девочка, дочка. И вот она приходит и говорит: мама,
Я за тебя счастлива, я за тебя рада, что ты, я, говорит, тоже хочу вот таким же заниматься.